ну, ад аснову бадай, што хто працэдуральна нясе адказнасць за такую паездку, хто ўвогуле ўзгадняе і дазваляе так вываз дзіцячых групаў, это, я так разумеем, арганізаваныя групы аўтобусам, міжнародную паездку так праз іншую краіну. Ну, а уже я не удакладняю, што праз тэрыторыю раёнаў, якія мяжуюць з фронтам фактычна. Вось працэдуральна на першае вока вас, як былога чыноўніка, хто тут мае несці адказнасць? А так, сапраўды, эта сітуацыя, яна адразу в адным месцы сабрала вельмі шмат фактараў, якія выкрылі вось гэты інцыдэнт, гэтую трагедыю. Ну, найперш, вельмі цяжка казаць пра тое, што гэта нейкая правакацыя. То бок мы наўрад ці даведаемся правду пра гэта, што адбылося на тэрыторыі Расіі. Спадзявацца на нейкае незалежнае і сумленнае расследаванне не даводзіцца. Пры гэтым гэта падвышаная зона рызыкі. То бок там можа адбыцца ўсё, што заўгодна, і гэта павінна было быць вядома тым людзям, якія прымалі рашэнне аб тым, каб выбраць менавіта гэты маршрут. І тут сапраўды трэба звярнуцца да беларускіх уладаў, што яны рабілі дзеля таго, каб папярэдзіць падобныя сітуацыі, бо ад пачатку вайны супраць Украіны у 22-м годзе мы бачылі увесь час гэты паўтараючыеся папярэджанні пра тое, што нельга заходзіць у лясы на тэрыторыі на памежных тэрыторыях, што паветраная прастора закрытая для палётаў, і гэта рабілася заўсёды. Аднак я не чуў ніводнага разу, каб казалі пра тое, што беларускія ўлады казалі пра тое, што не рэкамендуецца ці забараняецца выкарыстоўваць гэтыя маршруты, ці будьце абачлівымі, калі вы едзеце ўвогуле на тэрыторыю Расіі, бо там сапраўды ідзе вайна і ёсць небяспека таго, што можна патрапіць у такія сітуацыі. Валера, як можна гэта ўвогуле патлумачыць? Таму што, ну, Краснодарскі край добра, не адразу там пачалі выбухаць гэтыя беспілотнікі, але ж вазілі у тым ліку ў Крым. І там гэтыя атакі, яны адбываліся і раней. Чым ввогуле можна гэта патлумачыць? Чаму яны маўчалі? Няўжо кожны раз трэба дачакацца нейкай трагедыі спачатку, а потым спахапіцца? Дзе тут збой адбыўся? Бо мне першае, што было, натуральна, што гэта МЗС у першую чаргу, як толькі першыя пачаліся абстрэлы гэтых трасаў і маршрутаў, пра якія мы паведамлялі. Адразу паведамляюць, што не ездзіць, не рэкамендуем. Мы сёння толькі пабачылі постфактум МЗС, выказаў, звернемся яшчэ асобна да гэтай заявы, да? Але вот фактычна хто з органаў, вось я вот і хацеў вас, так, хто з органаў, дзе тут збой дала дзяржава, на якім этапе? Да, сапраўды, сёння МЗС праявіў такую завідную, зайздросную прынцыповасць, адразу адрэагавалі, сказалі, што нельга туды ездзіць, але ключ у гэтай праблеме, у гэтай сітуацыі заключаецца ў тым, што ўлады проста не расказваюць праўдзівую інфармацыю беларусам пра тое, што адбываецца ў краіне. Яны прыхоўваюць яе ад самага пачатку, нібыта гэта не нашая праблема, гэта дзесьці штосьці адбываецца, не расказваецца ні пра маштаб гэтага канфлікту, ні пра яго жорсткасць. А вось чаму? Ну, таму што трэба прыкрываць саюзніка галоўнага. Нельга называць рэчы сваімі імёнамі. Трэба называць гэта ці спецыяльнай ваеннай аперацыяй, ці дэнацыфікацыяй і гэтак далей, і гэтак далей. Але праўду пра гэтую вайну не расказваюць. Не расказваюць і пра тыя страты, якія вядуцца, і пра разбурэнні, якія адбываюцца і на тэрыторыі Украіны, на тэрыторыі Расіі. Усё гэта інфармацыя прыхоўваецца. І вось на сённяшні дзень гэта з'яўляецца вынікам. Тут можна таксама звярнуць увагу і на тэрыторыю Беларусі, тое, што дроны, якія лётаюць і расійскія, і украінскія, час ад часу падаюць, выбухаюць, і часам беларускія ўзброеныя сілы спрабуюць з імі змагацца, але мы разумеем, што гэта такая сітуацыя, якая можа паўтарыцца яшчэ не адзін раз, рызыка падвышаецца. І гэта толькі пытанне часу, калі насамрэч і на тэрыторыі Беларусі можа штосьці падобнае адбыцца. А калі вот яшчэ з гэтым, канкрэтна з гэтым інцыдэнтам на Браншчыне, тут вы кажаце, што мы пакуль не можам казаць, што гэта, магчыма, нейкая правакацыя з нейкага боку, там, з боку Украіны ці з боку Расіі, каб Беларусь, напрыклад, уцягнуць яшчэ большую гэтую у вайну, так, але мы адразу пабачылі, як пасля інцыдэнту расійская прапаганда пачала выкарыстоўваць і дагэтуль выкарыстоўвае, як і прапагандысцкія беларускія дзяржаўныя некаторыя рэсурсы выкарыстоўваюць гэты інцыдэнт, так, каб прадаваць усе тыя наратывы, тэракт, што украінскія ЗСУ там атакуюць беларускіх дзяцей і гэтак далей. То бок, як бы там не было, але ўжо яно выкарыстоўваецца правакатыўна з боку, канкрэтна мы бачым, расійскай дзяржаўнай прапагандай. Прычым гэта вельмі хутка адбылася гэтая рэакцыя як у прапагандыстаў, так і у згаданага МЗС. МЗС адкульсьці ўжо ведае, што гэта быў менавіта украінскі дрон, ужо запатрабаваў тлумачэнняў менавіта ў украінскага боку.
Ну, неяк это так подозрона выглядае, Ну, так правакатыўна. Да, ну, расіяне вядомыя апартуністы, а беларускія медыа, конечно, ці афіцыйныя органы не будуць супярэчыць рускім, але ўсё ж такі гэты інцыдэнт адбыўся на тэрыторыі Расіі, не на тэрыторыі Беларусі. І казаць пра тое, што адмыслова, допустим, нават украінцы маглі б гэта зрабіць супраць беларускага аўтобуса, ну, не выпадае на сённяшні дзень. Дарэчы, першае, на што я звярнуў увагу, то што гэты аўтобус не быў пазначаны дзеці. Так. Можна было нават абклеіць нейкім чынам там дах і бакі аўтобуса. Чырвоны крыж, ёсць Чырвоны розныя... крыж, всё, што заўгодна. Нумары былі скручаныя. Ну, гэта... Ну, это, да, тут было вельмі шмат парушэнняў, я думаю, ад пачатку гэтага маршрута і то, як яны рухаліся далей. То бок гэта парушэнне, хтосьці за гэта панясе адказнасць. Як вы, от, і што, які цяпер будзе разбор палётаў з боку Менску, так, бо яму трэба справаздачыцца перад сваімі грамадзянамі, перад дзецьмі і перад іх бацькамі і перад тымі, хто хвалюецца, бо мноства дзяцей цяпер беларускіх паедзе в Артэк, ужо едуць там в Крым і гэтак далей, пуцёўкі прадаюцца дагэтуль. Якім чынам Менск і тут будзе лавіраваць, каб і вось гэтыя наратывы Масквы падтрымліваць, так, не ісці насуперак, але пры гэтым, ну, падавацца, што ўсё-такі Лукашенка там і Менск, ну, нейкім чынам дбае пра ўласных грамадзянаў. Ну, гэта будзе дзіўна і абуральна, калі мінскія ўлады ўсё ж такі не прадпрымуць нейкіх дзеянняў сёння, не зробяць нейкіх рашэнняў пра тое, што абмежаваць паездкі ў Расію, менавіта ў тыя рэгіёны, тым больш, што там ваенныя дзеянні, яны ідуць па нарастаючай. І ўсё ж такі вось гэтыя дронавыя войны, яны такія, што на сённяшні дзень, ну, немагчыма прадказаць. Тым больш, што зараз і штучны інтэлект усё больш і больш уступае гэта, на каго пасля можна будзе перавесці гэтыя стрэлкі адказнасці, калі штосьці падобнае адбудзецца. Але ў прынцыпе я магу сказаць, што гэты інцыдэнт ён не дацягвае да гэтага казус белі, то бок повод да вайны, нагода да вайны. Усё ж такі тут вельмі шмат такіх шэрых зонаў у гэтым інцыдэнце, на які немагчыма будзе знайсці адказу. Валер, я выбачаюся, Валер, калі гэтага інцыдэнту не хапае, ці азначае гэта, што улічваючы некаторыя версіі пра магчымасць правакацыі з боку Расіі, што такіх выбухаў, падрываў можа быць і больш, альбо, ну, чагосьці падобнага, бо у прыватнасці выказваецца ж меркаванне, што гэта магла быць правакацыя з боку Расіі, каб перашкодзіць Лукашэнку нейкім чынам замірыцца, дамовіцца з Украінай, з Еўропай, таму што апошнім часам, ну, відавочна, нельга не заўважыць, Лукашенка змяніў сваю рыторыку, выбачыўся перад Зеленскім, выказваецца міратворча і ў бок іншых краінаў таксама. Ці можа быць вот такая братэрская дапамога вот, ад Крамля, і калі гэта мала, то... Ну, найперш я б адзначыў, што апошнія месяцы, прыкладна са студзеня гэтага года, нарастае вось такая інфармацыйная напружанасць навокал Беларусі. З боку Украіны гучала вельмі шмат абвінавачанняў пра тое, што нейкая пагроза рыхтуецца на тэрыторыі Беларусі, што яна немінучая, пазначаныя былі нават 500 цэляў на тэрыторыі Беларусі. Прычым адзначу, што літаральна некалькі тыдняў таму я быў у Нью-Йорку, я сустракаўся з чальцамі Рады бяспекі ААН і пытаўся ў іх, ці Украіна прыходзіла за нефармальнымі кансультацыямі пра тое, што вось ёсць такая пагроза, просім звярнуць на гэта ўвагу. Не было такіх кансультацый, не было прадстаўлена нейкіх сведчанняў пра тое, што сапраўды на тэрыторыі Беларусі штосьці падобнае рыхтавалася. Але ўсё ж такі вось гэтая сітуацыя, такая напружанасць у інфармацыйным поле, яна стварае спрыяльныя ўмовы для таго, каб хтосьці скарыстаўся ёй. І нават гэта можа быць і трэці бок, напрыклад, Расія, якая можа прыйсці, зрабіць нейкую правакацыю, такая пад чужым сцягам, і ўсё гэта пасля паспрабу разблытай, хто за гэта адказны. Таму тут трэба быць вельмі абачлівым тым, як гэтая камунікацыя адбываецца ў інфармацыйнай прасторы з абодвух бакоў, і з украінскай, і з беларускай, ўсё ж такі дээскаліраваць вось гэты тон камунікацыі, таму што яны могуць прывесці да такіх наступстваў. Калі ж казаць пра апошнія падзеі, трэба аддзяляць Украіну і Европу, ўсё ж такі это вельмі розныя... Вось я хацеў это удакладніць акурат у вас, таму што, калі можна, так, вось па Еўропе, па Украіне гэта зразумела, але парадокс у тым, што акурат вось на гэтым фоне Александр Лукашенко ў інтэрв'ю Алі Рабі, так. Гучным інтэрв'ю, который цалкам быў апублікаваны ў панядзелак толькі ўвечары, акурат і займаў такую умераную, больш умераную пазіцыю, чым ён займаў раней,
больш абачлівая пазіцыя сёння атрымалася у МЗС. Яны, як бы там ни было, не паднялі на сцяг это асноўныя прапагандысцкія наратывы, которые давала Расія, а яны завялі канструктыўна пра тое, што трэба абмежаваць вось гэты рух па гэтых тэрыторыях. Ці з гэтага мы можам зрабіць выснову, што цяпер афіцыйны Менск і Беларусь в цэлым яна сваю гэту ваяўнічую рыторыку паўбавіла, ва ўмераную пазіцыю паўбавіла, і фактычна гэта можа выліцца ў змену палітыкі? Як вы лічыце? Так? Да, я б адзначыў, што ўжо за апошнія месяцы Мінск фактычна не рэагаваў на нейкія закіды з украінскага боку, то бок у іх такая рыторыка была дээскалацыйная. І тое інтэрв'ю Лукашэнкі Аль-Арабія, яно сапраўды ўжо вельмі выразна пазначыла яго новую пазіцыю датычна вайны. Ён спрабуе адбудавацца ад яе, адбудаваць нейкую новую дыстанцыю. І гэта само па сабе звяртае ўвагу. І я тут разумею, што гэта, магчыма, была рэакцыя такая эмацыйная, ці, наадварот, вельмі прагматычная рэакцыя на тое, якія закіды ідуць з украінскага боку. Але таксама я звярнуўся бы да званка прэзідэнта Макрона, прэзідэнта Францыі Макрона Лукашэнку, у якім ён прагаворваў пэўныя задачы, так бы сказаць, ці умовы для рэжыму ў Мінску для таго, каб нармалізаваць адносіны з еўрапейскім звязам. Гэта першае паляпшэнне сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі, а па-другое вырашэнне вось гэтых канфліктных сітуацый на мяжы з еўрапейскім звязам, гібридныя атакі, міграцыйны крызіс, і трэцяе гэта дыстанцыя з вайной. І тут я б сказаў, што я пабачыў у гэтым інтэрв'ю менавіта такая спроба Лукашэнкі адбудавацца трохі, выбудаваць нейкую эту дыстанцыю. Гэта не мы, гэта яны. Наколькі гэта рэалістычна ўвогуле? Наколькі гэта рэалістычна, таму што ён можа сказаць, мы за мір, а тут взрывается беспилотник каля аўтобуса. Мы будем мириться с Литвой, бо нам калі трэба возить, летят невядома дроны, посланыя дроны і метэазонды. Куды што не возьми, ну, наколькі рэалістычна, нават калі ўявіць, што Лукашенко хоча адгрэбсці ад Крымля, ад вайны, наколькі гэта рэалістычна? Я не магу сказаць, што гэта не рэалістычна, але гэта вельмі складаная задача. Так, ну, але мы бачым, што нават Ігор Тур, які расказаў пра тое, што мінус 196 палізняволеных насамрэч у спісах, гэта таксама нейкая спроба адказаць на гэтае пытанне пра паляпшэнне сітуацыі з правамі чалавека, хаця мы разумеем, што насамрэч сітуацыя застаецца стабільна вельмі цяжкой, але тым не менш немагчыма дамагчыся такой кардынальнай змены ў палітыцы Лукашенка і датычна сітуацыі ў правах чалавека, і датычна нашых еўрапейскіх суседзяў, і тым больш вайны за адзін дзень. Можна разлічваць на тое, што гэта можа быць зроблена нейкімі паступовымі рухамі, такімі дробнымі рашэннямі, у тым ліку ў камунікацыйным асяроддзі. Вельмі важна, што мы гаворым, што мы чуем з боку Мінска. І калі гэта сігнал менавіта таго, што Мінск спрабуе дыстанавацца ад вайны, адбудаваць гэтую дыстанцыю, то гэта станоўчы сігнал, які варта адзначаць. Ну, пакуль жа так, гэта і цяжкая задача гэта зрабіць, а пакуль жа ў цяжкім стане і двое дзетак знаходзяцца паводле апошніх паведамленняў. Ну і мы ведаем, што ўжо ёсць і адна смерць, так, жанчына-суправаджальніца памерла. Гэта аўтобуса, шаноўнае гаспадарства, так, пільнуймася, паслухалі, ведаеце, што цяпер час на магчымыя правакацыі, таму так, абмінаем той маршрут.